Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Сёння ў нашай студыі дружныя каманды прыгожых, разумных і, вядома, кемлівых. І я хачу даць слова капітану Раману. Калі ласка. Наша каманда мае назву «Аматары», і я хачу прадставіць сваіх сяброў. Гэта Андрэй і Артём. Цудоўна. Ну што ж, мужчыны не так часта бываюць у нас у перадачы. Скажыце, калі ласка, хлопцы, што вас аб'яднала ў адзіную каманду? Нас аб'яднала шматгадовае сяброўства. Ну і цудоўна. Хлопцы, аматары, я жадаю вам, безумоўна, жадаю перамогі. Дзякую. Іван, да вас звяртаюся. Прадстаўляйце сваю цудоўную каманду. Добры дзень. Добры. Гэта Александра. Яна навучаецца ў 11 класе. А я, Іван, працую зараз барыстай. Гэта Валерыя. Яна навучаецца ў шматпрофільным ліцэі. І разам мы ўсе каманда «Вясёлка». Каманда «Вясёлка» – цудоўная назва. А «Вясёлка» таму, што вясёлыя? І таму, што вясёлыя таксама. Мы радуемся жыццю. Цудоўная назва, цудоўнае абгрунтаванне, цудоўная каманда. І камандзе «Вясёлка» я таксама жадаю перамогі. Шаноўныя ўдзельнікі, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Сардэчна вітаю ўсіх аматараў нашай тэлевіктарыны, і гульцоў-удзельнікаў, і гледачоў-назіральнікаў, якія заўсёды шчыра суперажываюць разам з намі. Жадаю трапных і дасціпных адказаў гульцам. Усім зычу цудоўнага настрою, больш усмешак. Перадачы поспеху ўдачы. Няхай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Шчыра дзякуем вам, шаноўны Святаслав, і пачынаем наш першы этап. Прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» каманды адказваюць на пытанне «Ці праўда што?». Варыянты адказу «Так» ці «Не». Гэта своеасаблівая размінка, якая дапаможа кожнаму хутка ўключыцца ў гульню. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Радасны, праўда? Атрымаеце ва ўзнагароду 2 балы. Няправільны адказ 2 балы не прынясе і гучаць будзе гэтак. Ужо сумна, праўда? Адказы каманды шукаюць па чарзе. Ну а пачынае тая тройка, капітан якой дасць правільны адказ на беларускую загадку. Галавы не мае, а шапку на назе трымае. І Раман быў першым. Аматары хочуць даць адказ. Дык што ж гэта? Можа быць, гэта грыб? Гэта грыб, гэта правільны адказ, і каманда «Аматары» пачынае першая. Ці праўда, шаноўныя, што на экране прылада, з дапамогай якой раней дзіця вучылася хадзіць? Не так. Такім чынам, Раман, трэба даваць адказ. Так ці не? Гэта дзіцячыя хадункі? Не. А вось і не, Раман. Гэта менавіта дзіцячыя хадункі. Вось у гэтую загагулінку ставілі дзіця, і яно вакол хадзіла і вучылася хадзіць. Бачыце, абапіралася на планачку і хадзіла. Вось гэта такая старажытная прылада. Запомніце, наступнае пытанне для каманды «Вясёлка». Ці праўда, што фанетыка вывучае правілы вымаўлення слоў? Так, фанетыка – гэта навука, вывучаючая гукі. Да. Іван, 5 секунд прайшлі, трэба даваць адказ. Так ці не? Тут усё проста. Не. І гэта правільны адказ. Малайчына, фанетыка вывучае гукі, як вы правільна сказалі. А правілы вымаўлення слоў вывучае арфаэпія. Цудоўна, вашы 2 балы. Каманда «Аматары», вам трэба даваць правільны адказ. Ці праўда, што слова «пяцёрка» – лічэбнік? Не. Не. Не.
Вось так хутка справілася з абмеркаваннем каманда-аматары. Роман, ваш адказ, так ці не? Не. І гэта правільны адказ. Малайцы. 5, гэта якая часціна мовы? Назоўнік. Назоўнік, адказаў Артём. Цудоўна, у тэхнічным універсітэце наўрад, каб беларускую мову вывучалі, ну ўсе ж прайшлі школу, праўда? Да. Дзякую вам. І апошняе заданне гэтага конкурсу камандзе «Вясёлка». Ці праўда, што на экране прыстасаванне для здымання абутку? Мне кажется, что да. Тебе тоже? Іван, вы ўжо з дзяўчатамі дамовіліся, які адказ даваць. Так ці не? Гэта прыстасаванне для здымання абутку? Мы лічым, што так. Гэта цудоўны адказ, ён правільны, малайчына. Гэтае прыстасаванне, дарэчы, называецца лёкай. Запомніце яго. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы. 2 і 4. Робім крок да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны удзельнікі будуць перакладаць сказы з рускай мовы на беларускую. Гулец адной каманды будзе супрацьстаяць гульцу другой. Кожны правільны адказ 2 балы. Ну а першымі за перамогу будуць спрачацца Аляксандра і Андрэй. Яны паспрабуюць, яны паспрабуюць перакласці сказ. Каманды падтрымліваюць першых удзельнікаў конкурсу. Руку на кнопку. Націскаць на яе можна толькі тады, калі я промоўлю русский сказ. В данном случае мне не повезло. Першая была Александра. У гэтым выпадку мне не пашанцавала. І гэта правільны адказ. Цудоўна, цудоўны адказ, малайчынка. Наступны сказ ужо для Ивана и для Романа, для капитанов. Так. При необходимости срочно сообщайте о себе. Першым был Роман. Готовы? Калі ласка. При необходимости хутка паведамляйте об себе. Цудоўны адказ, малайчына. Апладысменты могуць быць больш дружнымі і гучнымі. Дякую, малайчына. Артём и Валерия. Увага! В каком столетии построено это здание? Артём, я разумею, вы специально натиснули кнопку крыху раней, каб менавіта Валерия адказала першай, бо такая прыгажуня стаіць насупраць, правда? Валерия, у вас есть 5 секунд на роздум. У каком стагоддзі пабудавана гэта здание? Паспяшалася Валерия. Паслухаем Артёма. У якім стагоддзі пабудаваны гэты будынак? Я зразумела, вы націскалі і зрабілі фальстарт, бо яшчэ у дадатак і ведалі адказ на гэтае пытанне. Апладысменты. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паўзу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, вы, як і заўсёды, малайцы. Справіліся зусім нядрэнна і са слайдамі-малюнкамі, і з пытаннямі, а ў сказах выявілі сябе як добрыя перакладчыкі. Памятайце, што пра назоўніку «о» у рускай мове адпавядаюць ажно 2 у нашай – «ап» і «пра». Апошняму мы аддаем перавагу ў гутарковым і мастацкім стылях. Гаварылі пра ўсё на свеце, пра надвор'е, пра сяброў, марылі пра падарожжы. Таксама не забывайцеся і на сінонімы пры перакладзе сказаў. Жадаю поспеху ў далейшай гульні. Як заўсёды, шчыра дзякуем вам, паважаны Святаслав, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад. 4-6 на карысць каманды «Вясёлка». Ну а наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні – растлумачыць сэнс беларускіх слоў з дапамогай падказак, якія мы падрыхтавалі. Гульцы выбіраюць з 3 варыянтаў правільны і залічваюць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманда памылілася, свой варыянт адказу даюць сапернікі, на падборы зарабляюць 2 ачкі. Гуляем далей. Пачынае каманда, якая пакуль набрала меншую колькасць балаў.
Толькі на 2 балы меней у вас, Роман. Першае слово для вас. Вось такое слово. Цуглі. Цугль – гэта абутак на драўлянай падэшве. Частка амуніцыі каня ў выглядзе 2 металічных звенняў. Рэшткі няпоўнага згарання драўніны. Толькі 5 секунд. І я цікаўлюся у Романа. Каму аддаяце права адказу? Ці самі адкажаце? Я аддам права адказу Артёму. Артём, калі ласка. Наша каманда лічыць, што цуглі – гэта частка амуніцыі каня ў выглядзе 2 металічных звенняў. Варыянт Б. Гэта правільны адказ. Вы ведалі, Артём, ці здагадаліся? Я напалову ведаў, напалову здагадаўся. Ну, вось гэтыя веды ўсё ж такі дапамагаюць, праўда? Да. Малайчына, цудоўны адказ. Наступнае слово для каманды «Вясёлка». А слово «шавіёт». Шавіёт – гэта варсістая шарсцяная тканіна. Клей з мукі або крухмалу. Кандытарскі выраб са здобнага цеста. Іван, трэба вырашаць. Вядома, 5 секунд прайшлі. Побач з вамі такія прыгажуні і разумніцы стаяць. Каму аддаеце права адказу? Я сам адкажу. Вось так. Калі ласка. Шавіёт – гэта кандытарскі выраб са здобнага цеста. Ну, калі так вось разважаць, то вельмі падобна, праўда? Давайце слухаць, што адкажа каманда «Аматары». Роман, хто паспрабуе? Паспрабую я. У вас больш лёгкая задача, вам ужо з 2 варыянтаў трэба выбраць. Калі ласка. Каманда лічыць шавіёт – гэта варсістая шерстяная тканіна. Гэта правільны адказ, малайцы. Ваша слово наступнае. Гучыць яно так. Гайня. Гайня – гэта невялікі лес, дуброва. Некалькі сабак ці ваўкоў, зграя. Куток у хаце, дзе мыюць посуд. Роман, трэба адказваць. Хто паспрабуе? Адказваць будзе Андрэй. Наша каманда вырашыла, што гайня – гэта некалькі сабак ці ваўкоў зграя. І гэта правільны адказ, аматары, малайцы! Наступнае слово. Цікавае, прыгожае. Камінар. Камінар – гэта пінжак з чорнага сукна. Падстаўка для свечак. Чысцільшчык комінаў. Іван, ці дасягнулі вы адзінства ў вырашэнні гэтага пытання? Пакуль не дасягнулі. А каму аддаеце права адказу? Чыю версію лічыце правільнай? А няхай Валерыя. Валерыя, калі ласка. Мы лічым, што камінар – гэта чысельшчык комінаў. Малайчына! У Івана цудоўная інтуіцыя. Ведае, каму аддаваць права адказу. Дзякую. Наступнае слово. Ой, цікавае. Прачуханка. Прачуханка – гэта вымова за што-небудзь. Кашуля для працы. Вехаць для змывання гразі. Роман, падрыхтаваліся. Хто паспрабуе? Паспрабуе зноў Артём. Я і мая каманда таксама лічым, што прачуханка – гэта вымова за што-небудзь. Шмат раз чуў ад сваёй бабулі. Можа, вы таксама. Я таксама чула гэтае слово. Так, стараліся мы збіць гэтую каманду з панталыку. Не ўдалося, яны далі правільны адказ. Апладысменты. Няхай вам ніколі не даюць прачуханкі. Ну што ж, каманда «Вясёлка», ваша слово «сярнічка». Сярнічка – гэта запалка. Парушынка ў воку. Гэта пеўчая птушачка. Што скажа аматар беларускай мовы барыста Іван? Хто паспрабуе? Александра. Мы лічым, што сярнічка – гэта пеўчая птушачка. Сінічка – гэта пеўчая птушачка, таксама. Роман, што ж такое сярнічка? Я лічу, што гэта парушынка ў воку. Вось так. Па-майстэрску падабраныя варыянты вось так лёгка могуць збіць удзельнікаў каманд. Дарэчы, знаўцаў беларускай мовы. Дзякуй вам за неправільныя адказы. Дакладна ведаюць нашы тэлегледачы, што сярнічка – гэта запалка, вядома, дзякуй вам.
Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасці нагадаю гледачам, штотыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы, ад тэлевіктарыны размаўляем па-беларуску. Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды «Вясёлка» 9 ачкоў. Каманда «Аматары» выйшла ў лідары, у яе 15 балаў. І мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. Іван, перад вамі 6 канвертаў, які-небудзь адзін выбераць, калі ласка. Другі. Другі канверт адкрыйце. На 5 з плюсам. На 5 з плюсам. Запомніце ваш выраз. Шаноўны Раман, толькі 5 канвертаў засталося. Які вам даспадобы, акрамя другога? Нам даспадобы 4-й канверт. Хадзіць на пальчыках. Хадзіць на пальчыках. Знаёмы выраз? Знаём. Цудоўна. Такім чынам, у каманды «Вясёлка» на 5 з плюсам, у каманды «Аматары» хадзіць на пальчыках. Шаноўныя капітаны, запішыце вашы выразы і паслухайце, што трэба зрабіць. На 5 з плюсам хадзіць на пальчыках. 30 секунд для выканання гэтага задання. Першае, што вам трэба зрабіць, растлумачыць сэнс гэтага выразу. Другое – скласці сказ з гэтым выразам. І трэцяе – падабраць сінонім з беларускай або адпаведнік з рускай мовы. Гэта значыць фразеалагізм з такім жа або прыкладна такім жа значэннем. Заданне зразумела? Зразумела. Працуйце. Каманды усміхаюцца, я бачу, што вы падрыхтаваныя. У Аляксандры папера, значыць, яна будзе тлумачыць фразеалагізм на 5 з плюсам. Мы лічым, што на 5 з плюсам гэта вельмі добра. Вельмі добра, цудоўна, нешта рабіць, жыць і да таму падобнае. Дзякую, гэта ўжо 3 балы. Калі ласка, Іван? Прыклад яго ўжывання гучыць так. Я здаў экзамен на 5 з плюсам. Цудоўны сказ, залічана. І яшчэ 3 балы вашы. Малайчына, Іван. І Лера, калі ласка. На ўсе 100. Выдатны варыянт, малайчына, 9 балаў. Максімальную колькасць зарабіла ў гэтым конкурсе каманда «Вясёлка». Беларусы яшчэ скажуць: будь здароў, дай Бог кожнаму, люба-дорага, а расіяне на славу ці на все 100. Малайцы. Ну што ж, увага, увага, каманда «Аматары». Артём, пачынайце. У нас ёсць 2 варыянта. І першы я назову, які больш просты. 2 варыянты тлумачэння фразеалагізма «хадзіць на пальчыках». Калі ласка. Мы лічым, што першы варыянт больш просты. Гэта быць ціхім, бясшумным, вельмі асцярожна ступаць, хадзіць. А другі варыянт – гэта паддобрывацца да кагосьці, можа, у нейкім сэнсе баяцца каго-то, хто вышэй за табе. Хто вышэй за цябе. Зразумела. Вы ведаеце, адказ прымаецца. Першае значэнне, як вы яго прапанавалі, гэта значыць, не ў прамым сэнсе, а ў пераносным. Гэта далікатна з кімсьці абходзіцца, так? Баяцца патрывожыць каго-небудзь, праўда? Дзякуй. І другі варыянт таксама правільны. 3 балы вашы. Малайчына, Артём і каманда «Аматары». Раман, калі ласка, прыклад сказа. Прыклад сказа. Перед сваім начальствам ён хадзіў на пальчыках. Хадзіў на пальчыках. Ну, сказ прымаецца. Добра, дзякуй. І Андрэй, калі ласка. Хадзіць на цырлах. Добры варыянт.
Залічана яшчэ 3 балы ў вашу скарбонку. Беларусы скажуць: сладца лістам, рассыпацца макам, падпускаць лёстачкі. А расіяне, як сказалі аматары, хадзіць на цырлах ці хадзіць на задніх лапках. Чулі такое? Малайцы. Дзякуй вялікі камандам, пакуль рэдактары падлічваюць агульныя балы, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі. Шаноўныя гульцы, прачытаў неяк у Юрася Свіркі. Вечна свет на тых глядзеў з павагай, перад тым на пальчыках хадзіў, хто яго выводзіў з раўнавагі, хто яму згараючы свяціў. Але вы, паважаныя, старайцеся не рабіць гэтага, пачувайце сябе годна з усімі. А гуляеце добра, усё як мае быць. Я сказаў бы нават, што на 5 з плюсам. Нават калі той плюс і не ўлічваць, той таксама дай Бог кожнаму. Адзін са шматлікіх сінонімаў да другога выраза. Так і далей трымаць. Поспеху вам у апошнім конкурсе. На рахунку каманд 24 і 18 ачкоў. І мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у конкурсе «Цытуем» простая – працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. У паэтычным заданні па магчымасці назваць аўтара. Пачынае каманда, што набрала пакуль меншую колькасць балаў. Вясёлка. Гэта вы. Для вас музычнае заданне. Увага на экран. Мне тая дзяўчына. Малайчына, мне тая дзеўчына. Дзякуй. Правільны адказ. Песня «Ой, сівы конь бяжыць». Музыка і словы народныя, а выконвала Пріма Вера. Наступнае музычнае заданне для каманды «Аматары». Азірнуўся ля сяла, палячу да ганка, дзе чаром хара сцвіла, дзе жыве каханка. Да расплеценай касы і да губ румяных. Ты нясі, мяне нясі. Конь не зацугляны. Гэта правільны адказ. Малайчына. Песня «Конь не зацугляны». Словы Геннадзя Бураўкіна, музыка Эдуарда Ханка. Ну а выконвала вакальная група «Чысты голас». Увага, паэтычнае заданне для вас. Высока на ўзгорку, між сосен і хвой, хаціна малая стаіць над ракой. Далёка дарога з той хаты відна, жыве ў ёй старэнькая. Іван, хто працягне радок? Александр. Александра паспрабуе. Далёка дарога з той хаты відна, жыве ў ёй старэнькая маці мая. Маці моя. Ну, у паэта маці адна. Залічана 3 балы гэтай камандзе. Дзякую, малайцы. Верш маці. Хто яго напісаў? Вам трэба адказаць. Ці ёсць варыянты у каманды «Вясёлка»? Іван, спытаю у вас. Можа, Пятрусь Броўка? Гэта Пятрусь Броўка. Ваша праўда, малайцы. Паэтычнае заданне для каманды «Аматараў». Калі ж хто загадае, не трэба. Адрачэцца ад мовы народ, папрашу я і сонца, і неба. Мне не трэба ні славы, ні хлеба, а судзіце на безліч нягод. Толькі месяцаў назвы пакіньце, назвы родныя, роднай зямлі, пра якія з маленства ў блакіце бор шуміць. Роман, хто будзе адказваць? Адказваць буду я. Калі ласка. Толькі месяцаў назвы пакіньце, назвы родныя, роднай зямлі, пра якія з маленства ў блакіце бор шуміць, ды крычаць жураўлі. Ну, даволі вядомы твор, даволі вядомы верш. Бор шуміць і пяюць жураўлі. Дзякуй, Роман, гэта амаль дакладны адказ. 3 балы вашы. Малайцы. Ну, а цяпер я назову гэты верш «Родная мова». Хто яго напісаў, вам трэба адказаць.
Усіх паэтаў згадала каманда аматары, ці ёсць адказ, Роман? Можа быць, гэта не точны адказ, але я лічу, што гэта Пімен Панченка. Гэта дакладны адказ, Роман. Ваша праўда, гэта Пімен Панченка. Дзякуй вам. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння першай стала каманда аматары. У іх 33 балы. 27 балаў зарабіла цудоўная каманда «Вясёлка». Хай у вас, паважаныя ўдзельнікі, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.